гэта справа палітычная наскрозь, таму што, напрыклад, і адвакаты, і самі абвінавачаныя яны паказалі пераканаўча, што не было ніякіх масавых беспарадкаў. Не натоўп бясчынны, гэта быў, як сказаў мой сын, гэта была нацыя, гэта былі людзі, якія пратэставалі супраць скрадзеных выбараў. І за тое, што яны асмеліліся гэта зрабіць, у іх яшчэ забралі і асабістую свабоду. Разумееце? Спачатку забралі свабоду выбіраць, а потым і фізічную свабоду, хто яшчэ рыпнецца супраць гэтай улады. Таму казаць пра юрыдычны бок справы тут проста не выпадае. Тут юстыцыя, юрыспрудэнцыя, прабачце, і не начавала. Усё вырашалася, зразумела, не тут, не ў гэтай зале, не ў гэтых кабінетах, не ў гэтым будынку. Ідзе палітычная гульня, і я думаю, што гэта гульня двухэтапная, таму што адразу хочу сказаць, не адседзець гэтыя тэрміны і выйдуць значна раней. Гэта будзе залежаць ад таго, як хутка будзе валіцца беларуская эканоміка. Тут паўтаралі, чытаючы прысуд, усю гэту так званую матыровачную, як яна называецца, частку, калі там пералічвалі, колькі котлет Макдональдс не прадаў, і што нейкі абменнік раней зачыніўся, паралізавалі. А тое, што паралізавалі зусім валютную, зараз можна ўсе абменнікі зачыняць. Гэта хто? Апазіцыя вінавата? Давайте разбірацца з гэтымі праблемамі найперш. Дык вось знаходзіць крайніх, тых людзей, якія хочуць пачуваць себе грамадзянамі, беларусамі ў гэтай краіне. Ну, што тут казаць пра гэты прысуд? Прысуд абсалютна несправядлівы ўсім. І я думаю, што зараз улада вытрымлівае марку так, як яна разумее. Мы чулі, што вчора ў Астане так скрозь зубы нешта прагучала, што можа мы іх яшчэ і выпусцім. Гэта цынічная прадуманая гульня. Першы этап гэта паказальна засудзіць, каб усе баяліся, каб усе ведалі, што нельга рыпацца, а потым пачаць торг з захадам. Гэты торг наспявае, таму што Масква прэсінгуе, Масква цісня. Вы бачыце, якое грабавое маўчанне па выніках перамоваў з Пуціным. Просто так не то, што мільярд капейку Масква зараз не дасць, усё выцісне. Таму паратунак трэба прасіць грошы на Западзе. А пасля таго, як столькі наплявалі ў гэты калодзеж, гэта вельмі цяжка. Я думаю, што разлікі беларускай улады на тое, што яны галовамі будуць у раздроб гандляваць, гэта наўрад ці, ведаючы рашучы настрой Еўропы, Вашынгтона, наўрад ці атрымаецца. Канешне, беларуская ўлада будзе старацца тут у сваёй фірмавай манеры дзейнічаць, але я думаю, што зараз гэты нумар не выгараць, таму што усе сёння бачаць, і тыя, хто далёкія ад палітыкі, тыя, хто не ведаў пра мітынг на плошчы, яны зараз мітынгуюць у кожнай краме, у кожным абменніку. І гэта толькі пачатак. Гэта заканамерны фінал вось той улады, якая 17 гадоў пудрыла людзям мазгі і зараз коціцца да свайго ганебнага фіналу. І таму я думаю, што ўсе гэтыя людзі будуць на свабодзе значна раней.